Супрацоўнікі Мікашэвіцкай міжрайоннай інспекцыі даведаліся, што невядомыя прадаюць рыбу ў вёсках Лунінецкага раёна. Пасля правядзення аператыўных мерапрыемстваў на дарозе Гомель-Кобрын каля вёскі Лагвашчы Жыткавіцкага раёна інспектары спынілі легкавы аўтамабіль, які накіроўваўся з боку азёраў адкрытага акцыянернага таварыства «Вопытны рыбгаз Белая» у накірунку Мікашэвічаў. Было знойдзена тры мяшкі рыбы агульнай вагой каля 100 кілаграмаў, мокрае адзенне. Агульная даўжыня забароненых прылад для рыбалоўства сеткі склала каля 200 метраў. У адносінах да браканьераў вырашаецца пытанне аб узбуджэнні крымінальнай справы.